1 снежня 1814 году падчас Венскага кангрэсу адзін з чальцоў брытанскай палаты лордаў прыгадаў прысутным пра подзвіг Яна Сабескага і яго заслугі перад народамі Аўстрыі. Зразумела, што мелася на ўвазе перамога пад Венай. Праз 131 год у Еўропе памяталі гэтую гісторыю. Мяне завуць Васіль Калач, сёння пагаворым пра Яна Сабескага. Хто ён такі, як стаў вайсковым геніем ды каралём? Хто такая Марысенька? І ці карэктна нам з вамі яе так называць? Урэшце, ці толькі бітва пад Венай была ў гісторыі самога Сабескага? З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска, гэта не цяжка. Ян Сабескі нарадзіўся ў 1626 годзе ў Алеськім замку на Львоўшчыне. Маляўнічае месца, але не тое, каб нейкая мегарэзідэнцыя. Род Сабескіх быў паважаны, але далёка не першай катэгорыі. Але дзякуючы збегу абставінаў, Ян стаў спадкаемцам немалых валоданняў. Жалкеўскіх ды Даніловічаў па маці, ды Сабескіх па бацьку. Гэта была маладая магнатэрыя, яшчэ не роўня Любамірскім ці Радзівілам, але магнатэрыя. Бацька, Якуб Сабескі, займаў пасады кашталяна кракаўскага і маршалка Сойму. Нягледзячы на брутальны вобраз, той не выпускаў кніжкі з рук, ды вельмі укладаўся ў навуку сыноў. Спачатку ў хатнюю адукацыю, пасля ў калегіум ды акадэмію ў Кракаве. Бацька пісаў сынам інструкцыі, як трымацца на публіцы, чаго асцерагацца, як харчавацца, ды нагадваў, абавязкова вучыць мовы і чытаць у кожную вольную хвіліну. Пазней Ян Сабескі пісаў падобныя інструкцыі ўжо для сваіх сыноў. Падчас кавалерскага гран-туру па Еўропе, а ў нас была асобная серыя пра такія падарожжы, маладыя Сабескія паглядзелі свет. Бацька тым часам памёр. Ішоў 1646 год. Ну, а далей, як вы здагадаліся, абодвух братоў закруціў вір казачай вайны. Бітва пад Збаравым, аблога Збаража, Берастэчка, урэшце старэйшы Марк быў забіты татарамі. І тут цікава, бо не казакі, але акурат туркі на ўсё жыццё стануць кроўнымі ворагамі Яна. Як той пасля пісаў, прадзед, дзед, дзядзька і брат родны загінулі ад паганскай рукі. Такога прыкладу ў сем'ях рыцарскіх ці вайсковых мала траплялася. Вайсковае ліхалецце цягнулася доўга, яно проста не сканчалася. У часе шведскага патопу Сабескі нават стаў на бок Карла X Густава супраць Яна Казіміра. Дзіўна? Не, бо краіна была ў крытычным стане, а Ян Казімір не даваў рады. Дык хай, можа, швед паспрабуе. А зрэшты, вярнуўся на бок законнага караля. Сам Сабескі, не маючы вайсковай адукацыі, добра умеў прыглядацца, як робяць іншыя. Вучыўся па хадзе. А тэарэтычныя веды наганяў праз літаратуру. Гэта ж бацькаў запавет. Сабескія былі і вельмі кніжнай і чытаючай сям'ёй. Зрэшты, не толькі вайна і кнігі цікавілі будучага караля. У ноч з 13 на 14 траўня 1665 году каралева застукала Сабескага ў пакоі каханкі, адной з прыдворных дамаў. Муж той дамы, Ян Сабіпан Замойскі, таварыш Сабескага, акурат памёр. Ну, а раз такое сталася, то жаніся. Ён і жаніўся у той жа дзень таемна, а пасля афіцыйна. Гэта была тая самая Марысенька, любоў усяго жыцця Сабескага, і пачалося там усё задоўга да смерці мужа. Іншая справа, што гэта было барочнае рыцарскае каханне. Калі ён на вайне, яна замужам, а пачуцці у перапісцы. Закаханыя стварылі нават свой шыфр, каб нават перахоплены ліст не даў нікому ніякай інфармацыі. Ну і, канешне, нам з вамі гэта ніякая не Марысенька, а Марыя Казіміра Дарквейн де Лагранж, пра якую пісалі, што яе прыгажосць магла спаліць у попел абодва сусветы. А вось каралеве ўся гэтая гісторыя была выгодная, каб перспектыўны ваявода Сабескі заставаўся на каралеўскім баку, а не ў шэрагах апазіцыі. Таму невыпадкова яна аказалася ў пакоі прыдворнай дамы і дала старт законным стасункам пары. Во як.
Не спыняючы вайсковай кар'еры, бо далей ваюе з татарамі і казакамі, Сабескі імкліва ўрываецца ў палітыку. У 1668 годзе стае маршалкам каронным, то бок трымае ў руках войска. Ён ужо вельмі значная фігура ва ўсіх сэнсах. І тут зрачэнне Яна Казіміра. Патрэба выбараў новага манарха, а ў гэтым палітычным варыве даўно ўжо мяшалі лыжкамі аўстрыякі, французы, прусакі, розныя партыі, якія хацелі пасадзіць свайго манарха. Тым не менш, каралём быў абраны Міхал Карыбут-Вішнявецкі, але ўпершыню ў гісторыі Рэчы Паспалітай Сабескі сарваў каранацыю, на той момант яшчэ як прыхільнік французскай партыі. Але на тле ўсяго гэтага палітычнага крызісу вайна з туркамі. Хоць ты разарвіся. Пішуць, што ў сваёй знакамітай перамозе над туркамі пад Хоцімам у 1673 годзе Сабескі ўжо ведаў, што стараецца не толькі для дзяржавы, але і для кароны, для сябе. Усе разумелі, што краіне быў патрэбны кароль-ваяр, пераможца. Сабескі адпавядаў на 100%. Таму элекцыя 1674 прайшла без пратэстаў. Сабескага абралі монархам. Вайна з туркамі ж нікуды не падзелася. Нават Камянец-Падольскі заставаўся ў руках султана. Таму Ян III Сабескі пасля элекцыі нават не паехаў на Вавель, каб каранавацца. Хай яно пачакае, бо спачатку трэба задушыць ворага. Што сказаць? Сапраўдны сармат. Караляванне Сабескага, не вайсковы, а цывільны бок, ацэньваюць па-рознаму. Бо гэта час, калі соймы ўжо сталі пародыяй на дэмакратыю і парламентарызм. Пра гэта мы здымалі ажно 2 серыі. Суседзі укладаліся ў палітычныя інтрыгі. Ніякіх значных рэформаў Сабескі так і не распачаў, а гаспадарка была ў жалосным стане. Нават добрай манеты дзяржава не магла выбіць, таму народ разлічваўся прускімі шэлегамі ды шастакамі. З іншага боку, Сабескі прыняў пад сваю булаву ўжо пакалечаны край, які рвалі з усіх бакоў. Была страшэнная стома ад войнаў з казакамі, туркамі, маскавітамі ды шведамі. Праз войны шмат якія землі, асабліва ў сённяшняй Беларусі, ды ва ўкраіне былі пустыя, абезлюдзіўшыя. Там не было каму жыць, ды нават поле гараць. Панаваў дух смерці. Смерць завітала і ў каралеўскія пакоі. Марыя Казіміра была цяжарная 14 разоў, у тым ліку блізнятамі. Але дзеці нараджаліся мёртвымі або паміралі немаўлятамі. Да сталага веку дажылі толькі 4. Брутальны Сабескі вельмі цешыўся і любіў дзетак, а ў перапісцы з жонкай дзеці стабільна занялі першае месца. Сыноў ён стараўся вучыць таксама, як яго некалі вучыў бацька. І калі ў 1683 кароль рушыў на бітву свайго жыцця пад Вену, то, канешне, узяў з сабой 16гадовае чада, сына Якуба. Здаецца, сярод усяго гэтага змроку вышэйшая сіла дала Сабескаму шанец, каб увайсці ў гісторыю. Турцыя стала на рэйкі татальнай вайны з хрысціянскім светам, то бок з Еўропай. Адзін з візіраў прыдумаў ім такую канцэпцыю замежнай палітыкі, каб нон-стоп ваяваць з суседзямі. Янычары ставалі ўсё мацнейшай і ўсё менш кантраляванай агрэсіўнай групай. Туркі ваявалі з Венецыяй, Рэччу Паспалітай, Масковіяй, урэшце імперыяй Габсбургаў. І тут пытаннічка. Сабескаму у тэорыі турэцкі напад на Аўстрыю быў выгодны, бо ён жа трымаўся прафранцузскай лініі. То бок, супраць Прусіі і Габсбургаў, хай бы туркі іх аслабілі. Але наколькі б далёка яны пайшлі? Ці скончылася б тая справа грабяжом Вены? Ці татальным мордам насельніцтва ды ісламізацыяй? Што тады рабіць праз 5 ці 10 год? А быў яшчэ момант з сынам Якубам, а можа яму пасля перамогі і пасватаць якую дзеўку з Габсбургаў? Карацей, нашы ўпісаліся. Што да бітвы, то задума была такая. Каб немцы з туркамі біліся цэлы дзень, выматалі іх. А пасля ворага накрывала б гусарыя Сабескага. Так і сталася. Перамога была здабыта ў апошні момант, бо туркі рабілі падкопы пад гарадскія муры і праз пару дзён здабылі б Вену. Жыхары гораду дзякавалі і ставалі на калені перад Сабескім. Але не Леапольд I Габсбург. Ніякай удзячнасці ад яго не было. Чаму? Бо той баяўся, што Сабескі будзе прэтэндаваць на Вугоршчыну, але Бог з ім.
Сабескі здабыў славу не толькі сабе, але і падняў статус Рэчы Паспалітай. Наша дзяржава пад крылом папы разам з Аўстрыяй і Венецыяй утварылі святую лігу супраць туркаў. Праўду кажучы, гэта была ці не апошняя гучная перамога войска Рэчы Паспалітай у гісторыі. А вось на ўсходнім фронце справы ішлі так сабе. Ужо ў 1686 паводле чарговага мірнага урэгулявання Смаленшчына, Сівершчына, Чарнігаўшчына, таксама Кіеў з усёй левабярэжнай Украінай стала пераходзілі да маскавітаў. Пазіцыі Сабескага таксама падточвала апазіцыя. Разам са старым ворагам Міхалам Казімірам Пацам. Не былі ўдалымі і войны Сабескага ў Малдове, бо той быў майстрам вялікіх бітваў, а не малых сутычак і партызаншчыны, калі вораг увесь час сыходзіў. Урэшце Ян Сабескі меў ужо за 60, меў шмат хваробаў, ды нават на каня ўжо сядаў цяжка. Апошнім боем Сабескага быў бой за будучыню сваіх дзяцей, але і тут фіяска. Ідэя з нашчадкамі на троне не мела выніку. Стары Сабескі, гэты пераможца, леў, падаваўся нервовым, няўдзячным, сквапным, нават у сям'і. Па Еўропе яшчэ доўга гулялі легенды пра шалёныя багацці Сабескіх, але калі яго унучкам шмат пазней трэба было выходзіць замуж, аказалася, што грошай няма. І гэта вельмі цікава, бо атрымалася, што кароль Ян Сабескі заліваў агромныя грошы ў войска са сваёй кішэні, на сваіх гусараў, іх коняў, зброю, ды той самы венскі паход. Не зарабляў на вайне грошы, аддаваў, зарабіўшы славу дзяржаве. Во як! Па смерці Сабескага ў 1696 годзе краіна зноў занурылася ў хаос ды чарговую палітычную кампанію. Ну і далей ужо пачалася гісторыя сасаў, пра якіх я распавядаў у асобным відэа. Удаву Яна III Сабескага, Марыю Казіміру, літаральна зненавідзелі ў Рэчы Паспалітай. Магнаты баяліся яе ўплываў ды сувязяў з Францыяй. На яе вылівалі вёдры бруду, здраджвала мужу, інтрыгавала, а быў нават памфлет, прамова Сабескага з таго свету, дзе той сварыцца на жонку за яе паводзіны. Так першая прыгажуня Рэчы Паспалітай з'ехала ў Францыю, дзе і памерла ў 1714 годзе. Ведаеце, Сабескаму можна шмат што закідваць, гэта праўда, але гэта быў апошні ваяр і апошні сармат на троне Рэчы Паспалітай і, мабыць, апошні пераможца. А вы як думаеце? Пішыце ў каментарах. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!